Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! У нашай студыі чароўная госця, пісьменніца, казачніца Алена Масла. Вітаю вас, шаноўная спадарня Алена. Хвала Христу! Спадарня Алена, казачніца успрымаецца хутчэй не як пісьменніца, а ўспрымаецца як нейкая фея. Памятаю выпадак, які назірала. Вы прыйшлі да дзетак на сустрэчу, і яны ведалі, што павінна прыйсці пісьменніца, якая піша казкі. Але вы прыйшлі загадзя, і ў нефармальнай абстаноўцы яны пабачылі вас, але адразу ідэнтыфікавалі і сказалі: гэта вы, тая пісьменніца, казачніца, а вы запыталі, як вы мяне пазналі? А яны сказалі: так гэта ж проста, вы ж падобная да феі. Ці сапраўды ўсе пісьменнікі, якія ствараюць казкі, яны крыху незвычайныя, цудоўныя, чароўныя? Дзякуй дзецям, што яны адчулі, што мы на адной хвале. Таму што, напэўна, калі пішаш для дзяцей, да не напэўна, а мне здаецца, што пісьменнікі наогул творчыя людзі, а тыя, хто працуе для дзяцей, яны заўжды дзеці. Яны вырастаюць так фізічна, так? І, канешне, набіраюцца жыццёвага досведу, але, дзякуй Богу, не забываюцца на сваё дзяцінства, на тое, якімі яны былі, калі былі дзецьмі, на сваё светаадчуванне. І гэта дазваляе шукаць такую найкарацейшую сцежку да сэрцаў дзяцей. Таму што, калі, скажам, я згадваю словы Астрад Лінгрен, калі яе пыталіся, што вас натхняе найбольш для таго, каб вы пісалі дзецям. І яна адказвала, што гэта тое дзіця, которое жыве ува мне. І вось, калі дзеці гэта адчуваюць, гэта, відаць, найвялікшы камплімент. А што яны успрымаюць казачніка як чалавека, такого чараўніка, які можа ўсё, вот гэта сведчыць і той майстар-клас, што мы праводзілі ў хрысціянскім цэнтры, калі дзеці падпісвалі паштоўкі, тады да мяне прыходзілі, пыталіся свайго адресу, кажуць: можа, вы адрес мой ведаеце? Вось, такой здольнасцю я пакуль што не валодаю. Не сакрэт, што казкі любяць і дарослыя. Дарослыя з задавальненнем чытаюць дзеткам сваім казкі. Яны ўзгадваюць ужо дарослыя казкі, якія ім калісьці чыталі ў дзяцінстве. І казкі яны безузроставыя. Так, яны не толькі, дарослыя не толькі ўзгадваюць казку, але казка гэта той жанр, да якога нават звычайны чалавек, які не захоплены там, скажем, казачным жанрам, проста вось, як тыя, хто пішуць альбо даследуюць, ён прынамсі тройчы ў жыцці вяртаецца абавязкова. То бок, калі сам малы, яму чытаюць або баяць казкі. Пасля, калі становяцца бацькамі, яны расказваюць казкі сваім дзецям, а пасля ўжо, калі баяць казкі, ці чытаюць сваім унукам. І такім чынам атрымліваецца, што казка суправаджае чалавека ўсё жыццё. Я вельмі люблю казкі, і дома у мяне і збіраю казачную калекцыю, то бок кнігі пераважна, калі набываю, то гэта кнігі казак. І казкі, вот як жанры я люблю і пісаць, і чытаю, таму што мне падаецца, і чаму людзі казкі любяць. Вось казка гэта той жанр, у якім абавязковая перамога дабра над злом. Мне здаецца, што вот гэта такі код, які чалавецтва праз пакаленне, праз казку перадае адно другому. І калісьці я шмат рабіла матэрыялу як і даследчык казкі, як журналіст-даследчык, сустракалася з рознымі людзьмі. У прыватнасці была вельмі цікавая гутарка з кандыдатам філалагічных навук Александром Цытаўцом, які быў адным з укладальнікаў шматтомніка беларускай народнай казкі, запісаў, што Акадэмія навук ладзілася прадмоў да іх. І ён тады сказаў, вельмі кажа, што гэта закон не толькі казачнага жанра, гэта закон жыцця, бо жыццё па-іншаму не магло развівацца далей, калі б дабро ўрэшце не перамагала. І я думаю, што веданне гэта закладзена ў душу чалавека, ў сэрца чалавека, і таму чалавек адгукаецца свядома ці несвядома на казку і любіць яе.
Вы сказалі, што збіраеце казкі, шмат чытаеце казкі, а ці памятаеце казкі, якія яшчэ ў дзяцінстве вам расказвалі? Мама, можа, бабуля? Конечно. Ой, ну я, по-перше, вы бабулю згадали, и я хочу сказать, что апроч тых героев, которые со мной пришли, я хочу сказать, что вот мне на плечи я сегодня обирала, что апрануть, и адмыслова абрала гэтую шаль. И як бы, мне здаецца, воўну на яе прала бабуля Аміля, а вязала мне яе бабуля Алена, то бок бабуля па мячы і па кудзелі. І вось яны са мной зараз у студыі. Я думаю, што яны былі вельмі ўсцешаны, калі б мяне тут пачулі, пабачылі. Вось. І, натуральна, першыя казкі, вот бабуля Аміля, гэта бабулева, это татова маці, яна жыла з намі, таму што дзед Стэфан загінуў у вайну, і яна жыла пры сям'і сына ўсё жыццё бабуля. І ейная вось гэта бегаў бай па сцяне ў чырвоным кафтане, нёс дзіцёнку па лапцёнку і жане і сабе баец ці не. І вось гэта байка такая, калі засынаў, і калі вот этот змрок у пакоя, мы спалі ў бабулі з адным пакоем, больш за тое я спала доўга з ёй у ложку, плечыкі грэла ёй. І гэта быў такі мой адказны абавязак, калі мы паехалі да другой бабулі з дзядулем у лужкі, і на ноч трэба было заставацца, я плакала вельмі, што бабулі некаму будзе плечыкі грэць, і вярталіся дадому. І вось побач з блізкім чалавекам, з родным, і вось гэта каротенькая байка, яна кожны раз нараджала нейкія новыя вобразы, таямнічасць яе вельмі-вельмі, вот яна неяк магла кожны раз чароўна пераствараць свет, кожны раз па-новаму нешта ўяўлялася, это таямнічы бай. Пасля у нас вялікім адмыслоўцам, які баяў казкі, быў дзядуля Аўгуст. Дзядуля Аўгуст і бабуля Лена жылі ў Лужках за 70 кіламетраў ад нас, у іх была вялікая сям'я. Калі мы збіраліся разам, нас было 20 унукаў. Вот уяўляеце, это свой такі летнік быў у хаце. У дзядулі была адпаведна хата на два канцы. І дробную шляхту нас садзілі асобна за сталом, нам накрывалі. Вось, і таксама на другой палове хаты нам так вот на падлозе слалі. І спадзі это былі такія. Улетку мы з'язджаліся усе ў розных канцах краіны, тады Саюза жылі дзеці, а летам абавязкова з'язджаліся, збіраліся ў бабулі з дзядулем у хаце. І вось дзядулі ўжо стоміцца такі за дзень, і гаспадарка, гасцей поўная хата. Уявіце сабе, што за стол штодзень, калі вот збіраліся ўлетку, іх сядала блізу 50 чалавек. Зараз уявіць гэта сабе, ну немагчыма проста. Нібы там у іх печ чароўная стаяла і сама там есці строіла, варыла, парыла. Вось. І дзядуля той прыб'ецца, але мы абсядзем яго вакол, у яго такі ложак даўнейшы быў, ён ужо засынае на гэтым ложку, бай дзядулі. І вот моя найлюбімейшая казка была, іншых я не помню, ці баю дзядулі, пра Піліпку сынка. Але кожны раз ён яе неяк баю адмыслова. І ўжо дзядуля наш носам дзяўбе засынае, мы яго патузаем, шкадавання ў дзяцей няма. Дзецям хочацца, каб казка дабавілася, і ён на нас ніколі не злаваўся. Я хочу сказаць, што ложак этот казачны, зараз ён стаіць у Мелашове, у бацькоўскай хаце, вот я яго калісьці забрала з дзядулевай хаты. Ну, а з тых кніг, которые чыталі, мы даваліся ў сям'і настаўнікаў, філолагаў, і заўжды ў нас кніга была сапраўды найлепшым падарункам на свята. І калі вот згадваць, шмат кнігаў нам куплялася, дарылася, але, відаць, самая памятная кніга — это беларускія народныя казкі з ілюстрацыямі Алены Георгіевны «Лось», такая чырвоная вокладка ў кніжкі была. Вось, там мне пра Марыльку вельмі казка запомнілася, там, як яна ехала братоў сваіх вызваляць, вот такую пра дзяўчынку, адважную, смелую, ад ведзьмы Барабахі. І кніга «Волшебник изумрудного города». Я памятаю нават, як ну вот у пахах той вечар, калі таты прыйшоў да хаты, расчыніў дзверы і дастаў гэту кнігу, таму што калі я бываю у дзяцей на сустрэчах, я расказваю, што кнігі не такія даступныя былі, як цяпер, што перабіраем, што набыць з добрага, найлепшае, з найлепшага невядома што. А тады проста мы жылі на вёсцы, і наогул, каб добрыя кнігі дастаць, старэйшыя памятаюць, што трэба было там макулатуру здаваць, рызё здаваць, а тады ўжо на гэтыя талоны можна было нейкія кнігі набываць альбо падпіску афармляць.
Але нам час ад часу вясковую краму завозілі хорошыя кнігі. І вось тата аднойчы пайшоў па хлеб, а вярнуўся з кнігамі. Вось памятаю добра. Ну і натуральна, іншых кніг вот дарылі нам і ў школе кнігі казак, вот Змітрака Бядулі з тых пор «Дзень добры», кніга, дзе яго і апавяданні, і казкі цудоўныя, там «Скарб», казка вельмі памятаецца, такая чароўная. Ну, а пра астатнія можна расказваць, нам эфіру ні аднаго не хопіць, спадарня Таццяна. Вось гэты ланцужок, каб перадавалася шанаванне кнігі, каб перадавалася традыцыя распавядаць казкі. Я ведаю, што ваша дачушка таксама казачніца, бо яна ілюструе казкі, ілюструе кнігі, ось, стварае казачныя малюнкі. Вось што вы параеце сучасным бацькам, якія гадуюць дзетак, каб таксама вось гэта традыцыя не завяршылася і працягвалася далей? Ну, разумееце, ніхто не адмяняў найлепшага прыклада, гэта калі сам робіш, калі самі бацькі чытаюць, але мне падаецца, што усведамленне ў сучасным свеце важнасці чытання вельмі вялікае, таму што цяпер людзі захоплены фітнесам, то бок шмат займаюцца, людзі, которые свядома ставяцца да свайго фізічнага здароўя, шмат займаюцца на розныя спосабы. Нехта ў трэнажорцы, нехта бегае, нехта ходзіць. Але ёсць фітнесы для мозгу, разумовы фітнес, і ён апроч як праз чытанне, гэта самы моцны, таму што ўсё-такі ўспрыяцце вельмі рознае з экрана інфармацыі, альбо калі табе падаюць усё гатовае па кліку адной кнопкі толькі націснуць, а чытанне гэта праца інтэлектуальная, праца са сваёй свядомасцю. Ну і чалавек сучасны павінен набіраць, як ён хоча быць, і гадаваць сваіх дзяцей ці свядомым чалавекам, который думае і адказвае за сваё жыццё, альбо чалавекам, якім маніпулююць. І калі так, то мне здаецца, калі свядомым і чалавекам разумным, так, то без кнігі нікуды не абысціся. Вось. Ну і натуральна чалавек чытае, вось, скажам, у мяне ўжо, я свякроўка, так, нявестка у мяне ёсць, і унучыка ёсць, і наша малая таксама адмалку з кнігамі, таму што вось у хаце цэлая уздоўж сцяны, гэта кніжная шафа, которая засталася яшчэ ад бабулі з дзядулем, збіралася бацькамі, і кнігі, гэта тая сям'я, у якой, як і ў нашай сям'і, кнігі ніколі не выкідваліся на сметнік. Адпаведна, малой ужо набываліся кнігі, вот з которыми можна пялёскацца, калі у лазенцы купаешься, это, ну, цяпер жа розных кніг. І яна ўжо любіць кнігі. Ну і па-іншаму не бывае. Ну, бываюць выключныя выпадкі, калі дзіця і хоча захвой. Ведаю я такого хлопчыка, які вот настолькі тэхнічны, калі я яго бачыла, яму быў год, у адных знаёмых, і там і чытаюць, ну ён настолькі не ўспрымаў кнігу. Ну, тэхнар гадуецца. Вось. Але цалкам гэта так, гэта свой прыклад. Вы з дзяцінства не толькі чыталі кнігі, але ўжо і з дзяцінства стваралі свае творы. Ужо ў 10 гадоў вы друкаваліся ў такім культавым часопісе «Бярозка», а пасля, калі ўжо выраслі, нават узначальвалі гэты часопіс. Так, было такое. Хто вас падтрымліваў? Хто дапамог вам? Як вы увогуле з вёскі даслалі свой артыкул у «Бярозку» і там друкаваліся? Як гэта было? Ну, па-першае, хачу, каб прагучалі словы падзякі на адрас і раённай газеты, зараз это «Мёрзкія навіны», тады была сцяг працы. Там заўжды была моцная літаратурная старонка, «Ручаёк» называлася, і рэдактар газеты Леонід Александрович Матэлінак, пасля Алексей Кавалёнак, які адказваў за, ужо няма спадара Кавалёнка ў жывых, а галоўны рэдактар ўжо змяніўся. Яны былі вельмі творчыя людзі, і яны вельмі падтрымлівалі і пачаткоўцаў, ну і наогул проста творчых людзей раёна.
Вось. І калі я даслала, спачатку былі надрукаваныя творы там. І гэта былі казкі, быў верш. І неяк пасля я была так акрыленая, што вот надрукавалі. І паколькі нам заўжды шмат выпісвалі да хаты, не толькі кнігу куплялі, але абавязкова выпісвалі часопісы, газеты. Ну, раней жа не было сеціваў, так? І мы вот этой камунікацыі шырокія, рэспубліканскія, альбо яшчэ больш падтрымліваліся з дапамогай прэсы. Мама з татам нам заўжды выпісвалі шмат чаго. І бярозка у нас была ў хаце заўжды таксама. І вот я наважылася і адправіла туды. І там ужо мной апекаваўся, і на маё шчасце, вось у хуткім часе пабачыла і верш, і казкі «Зорачка і воблачка». Гэта былі першыя казкі. Дарэчы, калі складаўся першы зборнік «Таямніцы закінутай хаты», рэдактарка параіла ўключыць у зборнік, ужо дарослы зборнік, у тыя казкі. Вось. І там ужо апекаваўся не толькі мной, але это наогул настаўнік шмат пакаленняў якіх беларускіх літаратараў Мікалай Чарняўскі. Ён вёў у бярозцы літаратурнай старонкі, і 20 гадоў на радыё гучала перадача «Нашы першыя сцяжынкі», і пасля ён летаб'яднанне «Купалінка» вёў. Это чалавек, які вельмі шмат працаваў і працуе з дзецьмі. Таму нізкі ім паклон за тое, што падтрымалі вось першыя крокі. Ваша знакамітая кніга «Каляды з Хроснай». Я бачу, вы так сёння захапілі ў студыю. Яе ведаюць, шмат дзетак вельмі любяць. Яна ўпершыню была выдадзена ў 2005, пасля перавыдавалася на беларускай мове ў 2012. І, дарэчы, сёння яе набыць немагчыма, бо шмат хто запытвае, дзе набыць гэтую кнігу. На жаль, у кнігарнях ужо ўсё раскуплена, і гэта кніга з'яўляецца рарытэтам. І кніга таксама перакладалася і выдавалася на рускай і украінскай мовах. Цікава, ці былі якія-небудзь такія асаблівасці, звязаныя з перакладам гэтай кнігі? Ну, на украінскую мову мяне перакладалі украінцы. Выдавецтва «Час майстроў» звярнулася. Ой, ну гэта такія складаныя шляхі, калі расказваць, як мяне знайшлі, гэта асобнае, як мінімум, апавяданне можна напісаць. Вось. І там Тацяна Кізіма, перакладчыца, перакладала кнігу. А асаблівасці былі такія, вось, ну немагчыма ўсё прынесці з сабой. Была асаблівасць выдання гэтай кнігі. Таму што я, абсалютна знаходзячыся ў нашай беларускай традыцыі, калі мы ведаем, што вось першыя раствоі, каляды пачынаецца ў нас з каталіцкіх калядаў. І для нас это звыкла, што каляды і Новы год у праваслаўных таксама, але свецкі этот Новы год, ён перабіўшы неяк свядомасць, да? І, скажем, калі ўжо ў Расіі выйшла кніга, а выдавала і санкт-петербургскае выданне «Реч», то там было вельмі шмат пытанняў да аўтара. Як гэта так спачатку? Раство, каляды, тады Новы год, яны ніяк не маглі разабрацца. А Украіна паколькі вельмі вялікая, мне выдаўцы сказалі, што на захадзе Украіны у нас не будзе ніякіх пытанняў, калі мы адной кнігай гэта выдадзім. А вось там, дзе больш праваслаўная такая Украіна, таксама могуць з'явіцца пытанні, таму што яны таксама арыентаваныя на тое, што вот спачатку Новы год этот светскі, да, тады раство, а тады ўжо стары Новы год. І яны мне прапанавалі выдаць кнігу, падзяліць на дзве часткі. І такім чынам украінскае выданне выглядае так. Яно выйшла адразу, білінгвальнае выданне было, гэта значыць, адразу яны выдавалі і на рускай, і на беларускай мове. Таму ёсць рускі варыянт, ёсць украінскі варыянт. І адна кніга падзелена на дзве часткі. Новы год у Хроснай і раство ў Хроснай. Вось такія былі асаблівасці. Гэта кніга пра Божае нараджэнне, пра цуды. І скажыце, калі ласка, якія у вас сямейныя традыцыі былі закладзены падрыхтоўкі да Божага нараджэння, святкавання зімовых святаў? Ну, ведаеце, мы гадаваліся ў тую пару, калі так шырока гэта не адзначалася. Гэта адзначалася ў сем'ях. І часцей за ўсё гэта было вельмі камерна. Вельмі таемна. Мы жылі з бабулей, бабуля заўжды малілася. Вось. І, разумееце, такі час быў,
калі цяпер згадваеш і думаеш вот, і ўлічваеш таксама гэта і ў выхаванні сваіх дзяцей і ў стасунках з маладымі, разумееш, наколькі беражліва трэба падаваць сваю думку, свае перакананні, таму што ёсць у развіцці чалавека такі час, калі вельмі моцна на яго уплывае соцыум, уплывае яго асяродак, калі бацькоў і бабулю слухаюць меней, чым сваіх сяброў і чым тое, што кажуць у школе альбо дзялі, трэба вельмі настойліва рабіць сваё. Я памятаю, ставілася ялінка, адпаведна. За ялінкай мы ездзілі, ужо да каляду у нас стаяла ялінка. За ялінкай тады мы ездзілі ў лес. Зімы іншыя былі, чым цяпер. Вот, каб такая слота, альбо каб снегу не было, ў нашым дзяцінстве здаралася рэдка. І гэта была цэлая прыгода з татам. Тата браў коня, у суседзяў, которые коня мелі, сані запрыгалі і ехалі ў лес па гэтым снезе па гурбах, прыбіралі ялінку, накрываўся стол, адпаведна, як была куцця. Вось, бабуля малілася. Вось, пасля гэта перадалося і абавязкова збіраемся. У мяне сям'я, як і ў шмат каго з беларусаў, такая у нас з 2 канфесій складаецца. Таму мы, як пачынаем святкаваць каляды, то гэта сапраўды ажно да старога Новага года, таму што трэба ўважыць адну і сваю, як бы, і тады радню мужа. І таму ў нас вельмі сур'ёзнае святкаванне. Вось накрываецца вігілійная вячэра, а тады ўжо да мамы з татам. Но цяпер пандэмія шмат што змяшала. Канешне, мы цяпер, на вялікі жаль, але спадзяемся, што пакрысе неяк навучацца людзі жыць, і мы навучымся жыць у гэтым трошку змененым свеце, таму што, як я асабіста пераканана, любоў, вера, яны мацнейшыя за ўсякіх там вірусаў, і таму ўсё гэта адолеецца, прынамсі у свядомасці людзей, і мы станем зноў збірацца на госці так, як збіраліся. Але цяпер, канешне, гэта не так шматлюдна, але ў мамы з татам мы заўжды збіраліся, настроі ў сям'і, яшчэ брат ёсць, сястра Наталя, брат Васіль і ўсе сем'і ў Мінску, і ёсць яшчэ радня, і мы калі збіраемся тут ужо у мамы з татам на каляды, это таксама па 20 чалавек нас, весела, віншаванне. І, натуральна, дзеці падарункі атрымліваюць, бацькі атрымліваюць падарункі. Гэта такі шчодры вельмі час на праяўленне і на магчымасць праявіць сваю любоў, неяк матэрыялізаваць яе у падарунках. І яшчэ вось што дэматэрыялізацыя, калі да гэтай пары мы стараемся як бы так рабіць, і калі асабліва былі малыя дзеці, вучылі іх, што ствараць свята гэта не адна хвіліна, што свята не доўжыцца 1 хвіліну, а найбольш яно помніцца, калі ты рыхтуешся загадзя у тым ліку, рыхтуешся як сваімі рукамі, рыхтуеш падарункі. Это самы дарагі падарунак, які ўважаецца ў нас сям'і, падрыхтаваныя сваімі рукамі, бо цеплыня, любоў. Вось, калі мы, дарэчы, праводзім і майстар-клас па падпісанні паштоўкі, і калі я сама сёлета таксама шмат падпісваю паштовак, я разумею, наколькі гэта дарагі падарунак, бо ахвяруеш часам, сіламі, ад нечага іншага адрываеш час свой, так, каб проста падпісаць паштоўку. Таму гэта такі знак увагі вельмі дарагі. Вы ўжо не раз згадвалі пра майстар-класы па падпісанні паштовак. Раскажыце слухачам крыху, што гэта такое, і па вашых уражаннях, што змянілася з таго часу, калі ўзнікла гэта традыцыя з 19 стагоддзя, і калі вы падпісваеце паштоўкі з сучаснымі дзеткамі? Разумееце, для мяне для самой шмат адкрыццяў было падчас першага майстар-класа. Калі я яго рыхтавала, я найперш рабіла упор на гістарычную гэту частку, як узніклі, хто прыдумаў, якія яны былі. І я падрыхтавала і візуальны этот шэраг, паказаць слайды, і расповед пра гэта расказвала дзецям. Ад пасля я сутыкнулася проста з тым, што дзеці ўзялі ў рукі паштоўку, і яны проста не разумеюць, што з ёй рабіць, дзе што пісаць. То бок я
з пункту гледжання чалавека, які падпісваўся паштовак, для якога это было ў традыцыі. Вось мы мелі багата радні, і таму асабліва на навагоднія святы, калядная пара, гэта пад 100 паштовак мы і атрымлівалі, і падпісвалі адпаведна. Гэта было абавязкова. І вось, дарэчы, калі дазволіце, можа, нехта не ведае гісторыю, я ўсё-такі пагружалася ў яе. У 19 стагоддзі ўзнікла традыцыя падпісваць паштоўкі. Да гэтага была традыцыя пісаць калядныя лісты. Таму што людзі, натуральна, не так шчыльна камунікавалі, як мы зараз, жылі там у розных вёсках, у розных гарадах, і ліставаліся рэдка таксама, таму што на гэта трэба вылучыць час, але лічылася, што, як яшчэ маглі ведаць без лістоў, адзін другога наведвалі, так? Але была камунікацыя і праз лісты, і лічылася, што раз на год, менавіта ў Раство, павінны адзін другому адпісаць. Хто павінны? Радня адзін другому напісаць, але не проста паштоўку, а ліст, дзе будзе, значыць, такая справаздача за пражыты год, хто ў якім здароўі, што адбылося, і сябрам найбліжэйшым. І быў нават такая не напісаць некаму, быў, спадарня Тацяна, як вы падчас аднаго майстар-класа падказалі, па сённяшняй мовай кажучы, это было як адфрэндзіць некага, ці забаніць нават, калі не даслаць калядны ліст. І вось быў адзін англічанін, Генры Холк, вельмі камунікабельны, который меў мноства радні, яшчэ больш сяброў, але не меў часу пісаць лісты і ні з кім не хацеў пасварыцца. І на яго шчасце, у яго быў мастак жывапісцы, і ён прыдумаў этот Генры, каб ён намаляваў яму картку такую. І гэта ўжо было намнога хутчэй, проста гэту картку растражавалі, на цэлая 1000 наклад быў, вось, і надрукавалі, і ўжо яму заставалася толькі тэкст напісаць. Вось ад той пары паштоўка гуляе па свеце. І я пасля, калі сутыкнулася з тым, што я дзецям нешта складана, як складана, яны гэту інфармацыю ўспрынялі, але складанасці былі не ў тым, што яны не ўспрымуць інфармацыю, а ў тым, што яны не ведалі далей, што рабіць з паштоўкай. І ўжо на наступны майстар-клас я проста стала паказваць, што вось тут трэба пісаць тэкст, тут пісаць адрасата, ад каго. Вот гэтыя такія простыя рэчы трэба было тлумачыць, што калі хочаш па пошце адправіць, сюды трэба наклеіць марку. Нейкія такія у дзяцей былі адкрыцці. Пасля, сутыкнуўшыся з гэтымі цяжкасцямі, я, натуральна, палезла ў сеціва пачытаць, што пішуць людзі пра... І, аказваецца, таксама ёсць даследаванні, якія сведчаць пра тое, што вось гэта адна з цяжкіх задач для сучасных дзяцей сфармуляваць і пісьмова ад рукі менавіта, не карыстаючыся гэтымі значкамі, дужкамі, усмешкамі, гіфкамі рознымі, сфармуляваць і ад рукі напісаць пажаданне на паштоўцы. Так што сама таго не ведаючы, вось я зрабіла крок на тэрыторыю, вельмі патрэбную для працы з дзецьмі, падпісанне паштовак, напісанне лістоў, таму што адна справа неяк думаць, казаць, а іншая справа прапусціць. Вот гэта, ведаеце, нейкі... Я нават калі пішу свае рэчы, я пасля працую на кампутары, але гэта адна з прыкметаў. Калі я не села, не занатавала і не пачала працаваць, ад рукі запісваць, і я павінна ад рукі пісаць, пакуль я не зразумею, што ўсё яно пайшло, і я магу пераключацца на кампутар. Это нейкая, ведаеце, ёсць таямніца, сувязь, што яно ў галаве нараджаецца, праз цябе праходзіць, пакуль да пальцаў дойдзе, яно ж праходзіць там праз душу, праз сэрца, і праз руку яно натуецца. Вось, відаць, гэта нейкая такая вялікая таямніца, што чалавек не павінен страчваць вось гэты навык, бо мы ж цяпер так сама адчуваю, рукой, калі пішаш, пачынае балець рука ўжо. Хацела яшчэ узгадаць вашу знакамітую казку «Лагодны воўк», якая вядомая шырока за межамі Беларусі. У 2018 годзе быў створаны анімацыйны фільм студыяй «Беларусьфільм». І адразу гэты мультфільм стаў паспяховы. Ужо у 2018 атрымаў галоўную прэмію на фестывалі «Лістапад». І сёлета гэты мультфільм
прызнаны лепшым анімацыйным фільмам на фестывалі ў Стамбуле. Мы вас віншуем, Дзякуй. таму што вы з'яўляецеся не толькі аўтарам казкі, але і ўдзельнічалі ў стварэнні сцэнарыя самого мультфільма. І хацела запытаць, чаму менавіта гэтая казка была выбрана для стварэння анімацыйнага фільма. Ну, перш-наперш я хочу дзякуй спадарня Тацяна, што вы згадалі лагоднага ваўка. Ён фестываліць вельмі шмат, ён і ў Японіі пабываў, дзе толькі не пабываў наш воўк. Вось, і таму я дзякую усім стваральнікам гэтага мультфільма, таму што анімацыя гэта такая, вось ён прыйшоў са мной. Прыйшоў, ён любіць па гасцях хадзіць, вот такі, вось прывітанне. Ён няхай пакажацца, ён прынёс гасцініц, ён жа быў галодны воўк, а галодны таму, што вельмі добры і не мог нікога забіць. І чым ён, ну, то бок ён не паліваў, як усе звяры. І вось ён збіраецца тым, што зёлкі заварвае. Гаспадарня Тацяна, гэта вам ён прынёс, тут падпісаў. Вось. Чаму была абраная гэта глох, шыпшына і арабіна Начаевым? Чаму была абрана гэтая казка? Гэта таксама, вось гэта, відаць, таямніца таго, як кнігі жывуць сваім жыццём. Вялікі дзякуй рэжысёру Наталі Дарвін-Хаткевіч. Я ніякіх сілаў не прыкладала да гэтага. Яна набыла некалі зборнік «Таямніца закінутай хаты», там прачытала гэту казку. Яна пасля і стварыла па Лахнесца, таксама ёсць мультфільм «Прыгажоны пачвара» называецца. І я зразумела, што ў ейнай асобе я знайшла вельмі такога незвычайнага чытача, які прачытвае тыя сэнсы, якія я закладала. Таму што гэта ж зразумела, што кожны чалавек чытае і тое, што ты напісаў, але нешта сваё бачыць. І мы з ёй аказаліся на адной хвалі. І вось... Ну, дзякуючы тым, яна абрала казкі. Я ей за гэта вельмі ўдзячна і за тое, як яны жывуць новым жыццём, для мяне вельмі цікавым. Вось спадзяемся, што дапамагаюць галодным ваўкам станавіцца лагодным. Гаспадарня Алена, дзякуй вялікі. Мы не прагаварылі нават палову пытанняў, якія я падрыхтавала, таму спадзяюся на наступныя сустрэчы ў студыі «Радыё Марыя». Вельмі удзячна за гэтую сустрэчу і зычу вам светлых чаканняў Божага нараджэння і ўсім нашым слухачам. Всяго найлепшага, да сустрэчы з Богам. Дзякуй усім. Будьце здаровыя. Культурная раніца з Тацянай Сапегай.